23 мая ў брасаўскім санктуарыі Маці Божай Валадаркі азёраў адбылася вельмі значная падзея. У гэты дзень два дыякана з Віцебскай дыяцэзіі з рук ксяндза біскупа Олега Буткевіча атрымалі святарскія пасвячэнні. Потреба серця, якія з'єднаються з Паном. Потреба тих, хто научить жить любов'ю. Потреба, каб для людей ти був Божий капланом. Рицаря спокою надіяє, порай шляхам любові моцнай скалою. Радасная падзея аб'яднала шматлікіх людзей, якія сабраліся на ўрачыстую эўхарыстыю з розных куточкаў дыяцэзіі. Прысутныя з хваляваннем у сэрцы агарнялі малітвай новых прэзбітэраў. Бо, як казаў ксёндз-дзекан Антоній Земба падчас уступнай прамовы, святарства – гэта дар, які мы атрымалі ад Бога і нясём людзям. Кіруючы слова да ўсіх прысутных, ардынарый заклікаў да малітвы за сваіх святароў, бо святасць святароў у вялікай ступені залежыць ад духоўнай падтрымкі і малітвы, узнесенай за іх да Бога. Узнакам Єсуса дай руки і вусни йому, хай простяне йом дає собі у Евхаристії. Навчи кожного жить Божой лаской, что темна, так наш небе Божий рук так чекають твоих. Йом дал твоим рукам благословения моц, а в словах дал огня силу и ясность дня, каб мог души людской навеки зникнуть змрок, надею лить туды, где ей не доход. Узнакам Єсуса дай руки і вусни йому, хай простяне йом дає собі у Евхаристії. На заканчэнне прагучалі шмат цёплых і радасных слоў, як у кірунку новых прэзбітэраў, так і скіраваных слоў падзякі ксяндзу біскупу за тое, што адчыніў шлях да святарства маладым дыяканам. Таксама ўдзячнасць была скіравана да айца правінцыяла ордэна сэрцанаў, рэктараў семінарый і ўсіх, хто быў прыкладам і падтрымкай на іх шляху да святарства.